Лазенкі каралеўскія лазенкі ў Варшаве. Калі старамяста гэта сэрца Варшавы, то лазенкі яе душа, створаная прыродай і чалавекам-мастаком, майстрам, паяднана тут надзвычай гарманічна. Хіба што найлепшае са спадчыны Станіслава Аўгуста Панятоўскага, апошняга караля Рэчы Паспалітае, гэта лазенкі. Тут прыгожа заўсёды, і яркаю летняю парой, і слутнаю восенню, калі ідзе дождж. Тут гучыць музыка Шопена.